Коул стэлефанаваўся з Ціханаўскай. На межах узмацняюць санітарны кантроль праз гантавірус. У Кіеве расійская атака зруйнавала 18 кватэраў. Галоўныя падзеі ў выданні навінаў. Спецпасланнік прэзідэнта ЗША ў справе Беларусі Джон Коул правёў тэлефонную размову з кіраўніцай аб'яднанага пераходнага кабінету Святланай Ціханаўскай. Ён коратка паведаміў пра гэта ў садсетцы X. Сёння раніцай у мяне адбылася добрая размова са Святланай Ціханаўскай. Я падзякаваў ёй за нязменнае падтрыманне намаганняў ЗША ў Беларусі. Святлана Ціханаўская ў адказ выказала ўдзячнасць прэзідэнту ЗША Дональду Трампу і ягонай камандзе за спрыянне вызваленню больш як 500 палітычных вязняў у Беларусі. 28 красавіка Джон Коул заявіў, што хоча дамагчыся вызвалення яшчэ некаторых зняволеных у Беларусі за травень. У такім выпадку, паводле яго, магчымае далейшае змякчэнне санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. А днямі нядаўні абмен на беларуска-польскай мяжы ў фармаце 5×5 асабіста пракаментаваў Дональд Трамп. Ён згадаў Анджэя Пачобута, прэзідэнта Польшчы, караля Наўроцкага, а ў канцы допісу падзякаваў Лукашэнку. У Расіі абнавілі базу вышуку. Цяпер у ёй амаль 6 000 беларусаў, паведамляе Медыязона. Толькі за апошнія паўгода ў спіс па запаце лукашэнкаўскіх сілавых структураў трапілі болей за 1100 нашых суайчыннікаў. Журналісты, актывісты, былыя палітвязні. А значыць, гэтых людзей шукаюць як у Беларусі, гэтак і ў Расіі, а таксама могуць выдаць з сяброўскіх рэжымам краінаў. Тым часам КДБ прызнаў так званымі экстрэмісцкімі фармаваннямі яшчэ 3 арганізацыі. Брэнд «Жнівень», што выпускае адзенне з крэатыўнымі слоганамі і нацыянальнай сімволікай для беларусаў у замежжы, LVS Language School, онлайн-школу замежных моваў, што базуецца ў Варшаве, а таксама інстаграм-аккаунт Крама Стор, які не абнаўляўся апошнія паўгода. Цяпер у спісе так званых экстрэмісцкіх фармаванняў каля 370 арганізацыяў. Латвія мае намер забараніць усе аўтобусныя перавозы ў Беларусь і Расію. Адпаведныя законапраекты прасоўвае Міністэрства транспарту, паведамляе выданне Дэлфі. Перавознікам ужо забаронена ажыццяўляць міжнародныя нерэгулярныя пасажырскія перавозы аўтобусамі праз латвійска-беларускую і латвійска-расейскую мяжу. Гэтае абмежаванне хочуць распаўсюдзіць і на рэгулярныя рэйсы. Гаворка пра 3 маршруты ў Беларусь і 3 ў Расію. У Міністэрстве транспарту Латвіі патлумачылі прапанаваныя захады матывамі бяспекі. Маўляў, рэгулярныя рэйсы ў Беларусь і Расію павышаюць рызыку таго, што грамадзяне Латвіі могуць сутыкнуцца з сітуацыямі ўплыву і вербавання. На мяжы ўзмацнілі санітарна-каранцінны кантроль. Гэта звязана з гантавірусам на караблі МВ «Гондыюс», паведамляе Міністэрства здароўя. Пры гэтым ведамства сцвярджае, што рызыкі распаўсюду віруса няма. У звязку з адсутнасцю арэалу распаўсюду пераносчыка Андес-вірус даўгахвостага рысавага хамячка на тэрыторыі Еўропы і Азіі ў Рэспубліцы Беларусь адсутнічаюць рызыкі фармавання патэнцыялу для распаўсюду інфекцыі. Сусветная арганізацыя здароўя заявіла, што пасля эвакуацыі ўсіх пасажыраў з круізнага лайнера МВ «Гондыюс» пакуль няма пагрозы далейшага распаўсюду гантавіруса і ўзнікнення выбуху большага маштабу. Аднак сітуацыя можа змяніцца з улікам доўгага інкубацыйнага перыяду віруса. 45-гадовы раварыст на падпітку паспрабаваў праехаць праз праспект Пераможцаў у сталіцы, але нешта пайшло не так. Незважаючы на тое, што Мянчук пастанавіў рухацца на чырвонае святло, ён паспяхова пераадолеў палову пешаходнага пераходу. Зрэшты, на гэтым удача яго пакінула. На другой частцы шляху мужчыну збіў кіроўца легкавіка «Рено», які рухаўся на зялёнае святло. Раварыста даставілі ў шпіталь. Жыхарка Воршы пакінула Volkswagen Polo на стаянцы каля дому, а потым знайшла яго моцна пашкоджаным. Што менавіта адбылося, выявілі падчас агляду месца здарэння. Спецыяліст Аршанскага міжраённага аддзелу Дзяржаўнага камітэту судовых экспертызаў выявіў пад парогам легкавіка візітоўніцу з пластыкавымі банкаўскімі карткамі на імя 39-гадовага мясцовага жыхара. Пасля прагляду відэазапісаў з вулічных камераў назірання сумневаў у тым, што менавіта гэты мужчына здзейсніў пагром аўтамабіля, не засталося. Аршанца затрымалі. У Дзятлаве ратавальнікі дапамаглі мужчыну, які захрас на дрэве. Ён пілаваў галінкі, і адна з іх заціснула нагу.
Самастойна вызваліцца з пасткі мужчына не здолеў. З дапамогай аўталесвіцы супрацоўнікі МНС падняліся на дрэва, распілавалі галіну і вызвалілі нагу. Падобны выпадак адбыўся і ў Менскім раёне. У Ждановічах 8гадовы хлопчык залез на дрэва, паслізнуўся на мокрай галіне і захрас. Ратаўнікі вызвалілі дзіця з дапамогай гідраўлічнага інструмента, а таксама дапамаглі спусціцца на зямлю. Медычная дапамога хлопцу не спатрэбілася. Расія масавана абстраляла ўкраіну. Асноўны удар прыйшоўся па Кіеве. У Дарненскім раёне пашкоджаны жылы дом. Пад заваламі могуць заставацца людзі. Атака знішчыла 18 кватэраў. На гэты момант вядома пра аднаго загінулага і 31 пацярпелага ад расійскіх удараў па ўкраінскай сталіцы, сярод іх дзіця. Яшчэ 7 чалавек, у тым ліку непаўнагадовыя, пацярпелі ў Кіеўскай вобласці. Агулам гэтай ноччу Расія выпусціла супраць Украіны 56 ракетаў і 675 дронаў. Бальшыню з іх удалося збіць супрацьпаветранай абароне. Лукашенко разлічвае, што амерыканцы і так націснуць на Літоўскую рэспубліку ў справе транзіту калію. Таму узурпатар дазваляе сабе выпады ў адрас суседзяў, як кантрабандныя шары і перашкода працы віленскага аэрапорту. Такую думку ў эфіры студыі «Белсат» агучыў Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк». Дэкларавалі сваю нібыта гатоўнасць да дыялогу з Польшай, з Літвой, з еўразвязам увогуле, але прынцып беларускіх уладаў, калі выкарыстоўваць гогалеўскі выраз, гэта «полюбіце нас чорненькімі», так бы мовіць, з нашымі ўсімі грахамі, мяняць сваю сістэму, рабіць нейкія рэверансы, паказваць слабасці, так гэта разумее Лукашенко. Гэта не ягоны стыль, не ягонае амплуа. І ўсё ж такі у мяне вось ёсць такое пачуццё інтуіцыйнае, што, напэўна, у выпадку, калі мы пра Літву кажам, усё ж такі ў яго пэўная надзея, што праціснуць амерыканцы, калі яны зацікаўлены ў экспарце калію. У сеціве набірае папулярнасць відэа з выпадковага апытання менчукоў на вуліцы. Тыктокер выклаў ролік з парай маладзёнаў. Спадар Павел мае ДЦП, і ён заклікаў людзей быць дабрэйшымі і апавёў, што, на ягоную думку, у Беларусі павінна больш развівацца беларуская мова. Есть ли у вас девушка? Есть. Какие качества зацепили? Дабрыня, шчырасць, павага да людзей, гатоўнасць прыйсці на дапамогу ў цяжкі час. А есть ли у вас мечта и какая? Ну, мало. Гэта, напэўна, каб беларуская мова квітнела. Таких, напэўна, матэрыяльных рэчаў у мяне няма. Я хочу просто, каб ва ўсіх усё было добра, усе былі шчаслівыя. А если кто-то захочет вас чем-нибудь порадовать? Добра. Ну, калі так, то я заўсёды марыў сабе набыць «Каласы пад сярпом тваім», роман Владимира Короткевича. Это книга? Так, але яна дастаткова багата каштуе. А что бы вы хотели пожелать людям? Больше улыбаться, глядеть у будучыню толькі з добрымі намерамі і ніколі не заганяцца праз некую лухту. Нічога незвычайнага, проста 15 буслоў лётала над беларускай вёскай. Прыгожым відэа падзяліліся ў трэц, пакажам яго і мы. 18 аистов листает у меня возле дома. Я сейчас вам тыкать пальцем считать не буду, поверьте на слово. В общем, у нас тут истинная сходка. На месте школьниц я бы немножко... Ой, класс. Спадарства, стаўце падабайкі, пакідайце каментары пад гэтым відэа, памятаючы пра ўласную бяспеку. Яшчэ больш навінаў у нашых сацыяльных сетках і на нашай інтэрнэт-старонцы. А 19 гадзіне глядзіце выданне «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Зычу ўсім добрага дня.